Хвала Хрысту, дарагія браты і сёстры, дарагая моладзь, дарагія дзеці. Хочацца скласці вам зычэнні з аказіі урачыстасці Божага нараджэння. Малое дзіця, як і кожнае дзіця, чаканае дзіця, яно прыносіць радасць, радасць у сям'ю, блізкім і родным. Хацелася б таксама, каб кожны з нас быў па прыкладу дзіцятка Езуса гэтым носьбітам радасці, такой сапраўднай, шчырай радасці, каб, гледзячы на нас, кожнаму чалавеку хацелася жыць, усміхацца так і быць па-сапраўднаму шчаслівым. Таму са святам вас, з Божым нараджэннем, Хрыстос нарадзіўся, з Богом. У Бэтлееме Хрыстос нараджаецца ў беднай стайні, у холадзе, там, дзе ёсць многа павукоў і павуціння, і калючае сена. Але не гледзячы на тое, ён нараджаецца. Таму жадаем вам, каб, не гледзячы на павуцінне штодзённасці, не гледзячы на холад ад клопатаў, вы таксама нарадзілі гэтага Хрыста. А разам з ім прыйшла надзея. Надзеі кожнаму з вас, якая ніколі не памірае. Будьце заўсёды радасныя. Няхай радасць памнажаецца ў вас і побач з вамі. Няхай ваша сэрца напаўняецца радасцю не толькі ў гэтыя святочныя дні, а ў кожным моманце вашага жыцця. Няхай нованароджаны Езус умацоўвае любоў адзін да аднаго ў нашых сем'ях. Усё, што мы робім у нашай сям'і, мы робім з любоўю, а інакш это не мае сэнсу. Я мою посуд альбо гатую ежу. Я люблю сваю сям'ю, там клапачуся аб ёй і жадаю вам таксама любові адзін да аднаго. Каб гэту любоў у нас распальваў нованароджаны Езус. Віншуем. Пусть сегодня в вашем сердце, где пылает огонь ксендза Боско, вновь разгорится светлый огонь Христа. Носите его в себе и делитесь с молодыми людьми, вдохновляя их на добрые дела и смелые мечты. Калі нарадзіўся Езус Хрыстус, анёлы, якія абвяшчалі яго нараджэнне, спявалі: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Жадаю на гэтае свята Божага нараджэння сапраўднага спакою, Божага спакою у сэрцах, у душы, у сем'ях і ў нашых супольнасцях. Са святам, з Божым нараджэннем!